Славянскі базар у Віцебску чым будзе здзіўляць 33-й міжнародны фестываль мастацтваў. За 33 дні да фэсту для журналістаў арганізавалі прэс-тур па знакавых фестывальных лакацыях. Як ідзе падрыхтоўка да форуму, раскажам у наступным матэрыяле. За 33 дні до 33-го міжнароднага фестывалю мастацтва ў Славянскі базар у Віцебску журналісты з усіх рэгіёнаў Беларусі, а таксама з расійскага Смаленска атрымалі унікальную магчымасць. Не проста павандраваць па ўсіх фестывальных пляцоўках, а нават узняцца на дах летняга амфітэатра і атрымаць асалоду ад цудоўных краявідаў з вышыні. Гасцям дазволілі выйсці на легендарную сцэну летняга амфітэатра і паведамілі, як нараджаўся фестываль мастацтваў і як над глядзельнай залай 6-тысячнага амфітэатра вырас дах. Вехі гісторыі міжнароднага форуму мастацтваў дакладна ведаюць супрацоўнікі музея фестывалю. Яркія і рэдкія архіўныя фота упрыгожваюць паверхі духаўскога кругліка. А цяпер і новы, лунаючы пад празрыстым дахам аб'ект з аўтографамі вядомых асоб. Я впервые на подобном мероприятии, и на Славянском базаре ни разу не была. Сегодня было очень много информации, которая зарядила нас позитивом и энергией, и желанием посетить фестиваль. Поэтому надеюсь, что мне удастся посмотреть концертную программу, выставочную, театральную. Жду с нетерпением. Для гасцей невялікая аўтобусная экскурсія па Віцебску і прэс-канферэнцыя ў медыа-цэнтры. Адсюль свежыя фестывальныя анонсы. Тэатральную праграму адкрые «Гамлет» на беларускай мове. На форум прыедуць больш за паўсотні артыстаў з Паўночнага Каўказа. Будзе падпісана пагадненне аб фестывалях-побратимах с фестивалем «Кавказ Мюзик Фест». Новые проекты, которые адресованы на молодежь, потому что мы можем и нужно видеть ту новую совершенно целевую аудиторию. Это наши дети, это наше юношество. И в очередной раз Славянский базар будет подтверждать, что мы – это тот фестиваль, который реагирует в первую очередь на отклик наших зрителей. Если хотят люди после открытия танцевать дальше, значит мы для них придумываем еще один новый проект вместе с нашим медиахолдингом для того, чтобы мы организовали танцплощадку под кавер-бенды и наших звезд. Если хотят люди высокого искусства, то они идут в филармонию и слушают, например, джаз на органе. Если люди любят театральную программу, они приходят на нее. Журналістам прэзентавалі экспазіцыю работ фотакарэспандэнта агенцтва «Белта» Александра Хитрова. Яна размясцілася на абноўленай пасля рэканструкцыі пляцоўцы каля канцэртнай залы «Віцебск». Тут з гасцямі сустрэўся кіраўнік рэгіёна Александр Субботин. 33-й базар будет тоже отличаться некоторыми фишечками. И рок-панорама возвращается, и много-много чего. Вы видите, и концертный зал Витебск приобретает уже чуть-чуть другой вид, чуть-чуть другое звучание будет, чуть-чуть другое освещение. Поэтому и не только здесь. Поэтому мы постараемся еще немножко удивить наших гостей, наших друзей, кто традиционно к нам приезжает. Ну и, конечно, на вас мы надеемся, что вот это вот освещение, подача площадок всех и сценария, который заложен в проведении Славянского базара, он позволит позвать новых гостей, новых людей, которые еще ни разу не были либо на базаре, либо в Витебске, и они станут завсегдатаями на наших фестивальных площадках, на всех фестивальных площадках, не только Славянского базара. Запрасілі журналістаў і ў канцэртную залу. Тут яшчэ ідуць работы. Захавалі ракушачнік, дадалі новы керамаграніт, шмат шкла і больш за кіламетр святлодыёднай стужкі. На фестывальных пляцоўках наводзяць глянец да сустрэчы гасцей. Юлія Устінова, Станіслаў Дудзін. Навіны. Віцебск.